Сябры, у старадаўнія часы у нашым краі былі сотні гарадоў, мястэчак, которые стаялі на гандлёвых шляхах. І людзі, калі ехалі праз іх, яны таксама гандлявалі, яны куплялі вырабы рамёстваў. Вельмі часта гэтыя вырабы былі лепшых гатункаў еўрапейскіх. Таксама быў нейкі гандаль, таксама было жыццё, віравала жыццё. І калі госці прыязджалі ў гэтыя мястэчкі, то яны пазнавалі побыт нашага края, яны глядзелі, як тут жывуць людзі, якія маюць уклады, якія маюць норавы. Ну і пра гэта яны знаёміліся з нашым краем. І от сёння мы з вами наведаем адно з такіх старадаўніх слаўных мястэчкаў, гэта мястэчка Жодзішкі. Але не толькі яно слаўнае і прыгожае праз тое, што стаіць над рэчкай Вілей, але там яшчэ захаваўся старадаўні млын 18 стагоддзя, который, дарэчы, адбудавалі мясцовыя энтузіасты. Там таксама стаіць будынак езуіцкага калегіума і таксама стаіць старадаўні кальвінісцкі збор. Але, напэўна, самае цікавае, што там ёсць, гэта ёсць мясцовыя людзі, іх норавы, іх пазіцыя, іх праца. І от з адным з такіх людзей мы з вами сёння і пазнаёмімся. Гэта краязнаўца, гэта папулярызатар мясцовага турызма, гэта ўвогуле вельмі цікавы чалавек, бард, музыка Олег Мізула. Вот на сустрэчу з ім мы з вами сёння і кіруемся. Да, Саша тут занадто сказал, занадто, он уже разрекламировал меня. Ну вот, невеличкая моя фишка такая, сад поледовиковых каменных скульптур створил, вот такие природа. Вот у меня тут камень, книга, семейка боровичков, бачите? А тут у меня головастик, вот, глядите, и брюшка ягонная, и ножка, вот, бачите, уже формируется. Можете побачить медведя, ось. Медведь, бачите, дуги надброўныя, да, вот, мордочка ягонная, а там вон под кустиком вожик сидит. Ну и тут вялізны даў мяне сад, я не 1 год отдал этому занятку, ну, тым не менш, нейкі вынік ужо ёсць, але яшчэ вельмі шмат працы, поэтому весь час у экспедыцыях. Ну и тут, бачите, вот у мяне бульдог и пудель, вот цудоўны камень. Рука Тора. А хто празваў? На Facebook выклаў ідэю, у каго якія ёсць ідэі, значыць, як назваць гэты камень. Ну і спадабалася мне версія Алексея Яротова. Поэтому вот так вот назвали мне этот камень. А там вон кавалочек тортика, Наполеон, голова овечки, вы бачите, вот и шерсть, коралл. Пойдемте покажу вам целую коллекцию акатусей. Ну и вот бачите, вельмі шмат цікавых камянёў, которые так само некие уявляют скульптуры. Вот коготь динозавра. Бачите, 225 миллионов годов тому назад, эпоха мезозой. Кофейное зернышко, бачите? Вот, натуральное кофейное зернышко. Вот такий вот цудоўны камень вулканит. З Карелії принесла його сюди ледовиком. Вулканічного походження. Вот. Кратер вулкану, уже теперь это озера. Напевно, все глядели мультики про ледовиковые периоды, так? Вот, скажу вам щиро, сустракаўся я з той вавёрачкой. Яна, правда, агрессивная вельмі. Хотела укусить меня 2 своими зубами верхними. Мне пришлося з ёй неодноразово перамовы весці, каб яна отдала мне гэты жолудь. Ну, отдала мне гэты жолудь. Так что не хвалюйтесь, приезжайте, ледовиковых периодов уже не будет. Принамсі у Жодзішках. О, тут у меня, бачите, целая коллекция яек динозавров, самых розных, уже окамянелых. А поршняга цмока, ён загінуў у часы Першай сусветнай войны. Я про гэта распавядаю, калі мы на байдарках сплаўляемся, узыходзім по хрыбту цмока. І вот гэта гісторыя вельмі трагічная, бо людзі яшчэ да Першай сусветнай войны тут все казалі нам, што вот хто ў той час жыў, што тут цмокі яшчэ былі в нашай мясцовасці. Ну а гэта ягоныя продкаў ягоных, вот гэтая вот акамянеласць. Вот. Ну а тут навуковае суправаджэнне. Яна яшчэ не дафарміравана, ну але гэта радуе, што ёсць яшчэ шмат працы,
што можна зрабіць. Хачу зрабіць, каб яшчэ ён быў такі інтэрактыўны музей, ну, ў першую чаргу для дзетак. Жодзішкі цікавае еўрапейскае мястэчка, дзе добра адлюстраваны ўсе працэсы, якія адбываліся ў Еўропе. І рэнесанс, і рэфармацыя, і контррэфармацыя, а таксама мадэрн. І пра гэта ўсё будзем вам распавядаць тут у Жодзішках. Ідзе рэстаўрацыя ў касцёле. Вось бачыце аўтэнтычная цэгла, которой ўжо больш як 400 гадоў. Это пасля Крэўскага замка і касцёла ў Смаргонях архангела Міхаіла. Вось гэта трэці гістарычны аб'ект па даўніне у нас у Смаргонскім раёне. Жодзішкі гэта мястэчка в складзе гістарычнай віленшчызны, віленскага краю. Тут свая субкультура, свая асабістая культура. Бачыце, тут у нас у касцеле наш самы шаноўны абраз Маці Божай Вастрабрамскай. Віленскі край, застенкі, хутары, нядзельным тлумам поўныя мястэчкі. Тут зазваняць на досвідку званы, напоўняць ранак воскае мілосці. У Жодзішках найстарэйшы млын хіба у Беларусі. Першы быў пабудаваны ў 1512 годзе. Яшчэ тагачасным уладальнікам Жодзішак Мордасам Мішковічам. На гэты млын пазнейшы, 1781 года. Працуе, выпускае 4 віды прадукцыі, а таксама тут музей хлеба і рамёстваў. Запрашаю! Погарчаем, мы не погарчаем. Мястэчка Нестанішкі, цудоўны неагатычны касцёл Маці Божай добрай рады. Запрашаем вас сюды, цудоўная гісторыя, велічныя асобы, род Юнтараў, род Хамінскіх. Усе тут жылі, стваралі і заставілі нам такую велічную гісторыю. Покушаны прынадай, кароль шведскі над уладай, славу панства узвысіў лёсу мудрага парадай. Вось такія цудоўныя Жодзішкі. А ў наступных нашых праграмах мы з вами наведаем гарады, которые ў даўнейшыя часы мелі магдыбургскае права, права самакіравання. Увогуле гэты феномен з'явіўся ў Еўропе ў 13 стагоддзі на нямецкіх землях і паступова прыйшоў да нас. Гарады, которые мелі магдыбургскае права, права самакіравання, то яны вельмі хутка развіваліся, іх і гандаль, было свае нейкія лакальныя мясцовыя падаткі, былі мясцовыя правілы, кантралявалі правілы гандлю, правілы рамяства і так далей. І дзякуючы этому магдыбургскому праву, конечно, в 16-17 стагоддзі нашы гарады развіваюцца вельмі актыўна. І на сённяшні дзень у такіх гарадах, як Мінск, як Віцебск, як Магілёў, Нясвіж, ратушы, то сімвал магдыбургскага права, яны сталіся адметнай часткай мясцовага пейзажу.